У дзень горада ў Брэсце адкрылі пляцоўку для новага спорту петанка. Першымі яе прабавалі журналісты. На старт турніру выйшла 12 каманд прадстаўнікоў СМІ, у тым ліку і з тэлерадыёкампаніі «Брэст». На наш взгляд, это самый социально адаптированный вид спорта. Почему? Потому что для игры в петанк требуется всего ничего. Ровная грунтовая площадка и набор металлических шаров. Правілы гульні даволі дэмакратычныя. Удзельнікам каманды трэба стаць у кола і як мага бліжэй пакласці свой шар побач з маленькім драўляным шарам кашанетам. Перамагае той, чый шар або некалькі шароў аказаліся бліжэй да цэлі. Гульня паміж камандамі працягваецца 30 хвілін. Колькасць змен бакоў не абмежавана. Потым падводзяць вынікі. Суддзі запісваюць лік, і праз некалькі хвілін каманда атрымлівае новага суперніка. На самом деле это игра с огромным потенциалом позитива, бодрости, хорошего настроения. Это, на наш взгляд, просто изумительный вариант проведения досуга, свободного времени на природе, с друзьями, с семьей. И что самое интересное, играть можно абсолютно везде, куда бы вы ни выехали. Во дворе дома, в лесу, на пикнике, где угодно. Спачатку многія каманды выглядалі не вельмі упэўнена, але з цягам часу, крыху размяўшыся, усё кардынальна змянілася. На пляцоўках з'явіліся эмоцыі, а дакладных кідкоў стала намнога больш. Гульцы «Беларусь-4 Брэст» добра пачалі свой выступ, атрымаўшы дзве перамогі запар. Игра достаточно интересная, присутствует здоровое соперничество такое, есть какой-то азарт, особенно вот в формате чемпионата, когда мы играем сейчас, то чувствуется вот такой накал страстей, какое-то такое вот напряжение есть. Шарики очень непредсказуемые, то есть они катятся куда им интересно. Ну, к сожалению, мы еще не столь профессионалы, но мы стараемся, мы надеемся, мы хотим победить. На жаль, адно паражэнне ў чатырох сустрэчах не дазволіла гульцам «Беларусь-4» трапіць у галоўны матч турніру, але яны пазмагаліся за трэцяе месца. Да медалёў было блізка, але пакуль не атрымалася. Як вынік, чацвёртае месца. А першым чэмпіёнам Брэста па петанку стала каманда газеты «Народная трыбуна». На гэтым, упэўнены арганізатары турніру, гісторыя петанку ў Брэсце толькі пачынаецца. Алег Завадскі, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».